Сёння на вуліцах польскіх гарадоў не цяжка сустрэць беларусаў або украінцаў. Цяжка іх акурат не сустрэць. Бежанства, эміграцыя, заробкі, па-рознаму бывае. Але гістарычна беларусы з украінцамі тут жылі спрадвеку, сотні гадоў. Дзе ж іх шукаць? У сённяшнім падляшскім ваяводстве на ўсходзе Польшчы, на Падляшшы. З вамі Кацярына Ваданосава, і мы гаворым пра беларуска-украінскую гісторыю ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Даўняя гісторыя Падляшша губляецца сярод туманоў ды імхоў рэліктавай пушчы ў сэрцы Еўропы. Тут праходзілі готы ў другім-трэцім стагоддзях нашай эры, пакінуўшы па сабе пахаванні, мячы і нават шкляныя рытоны. У часы Русі па заходнім бугу праз Драгічын ішоў важны гандлёвы шлях, які злучаў тэрыторыю сённяшняй Украіны з Балтыкай. І адсюль добра вядомыя археолагам свінцовыя пломбы драгічынскага тыпу. Гэта такія маленькія таварныя ярлычкі з рознымі сімваламі, крыжамі, нават кірылічнымі літарамі. Але агулам рэгіён быў слаба заселены нават у сярэднявеччы, бо тут лясы і балоты. У аповесці мінулых гадоў пад 983 годам мы можам прачытаць: «Ідзе Уладзімір на яцвягаў і перамог яцвягаў і ўзяў зямлю іхную». Хто ж гэтыя таямнічыя яцвягі? Ідзе іх шукаць. Храніст Ян Длугаш змясціў яцвягаў на Падляшшы, называючы Драгічын яцвязскай сталіцай. Іншыя даследчыкі селяць яцвягаў на поўнач ад ракі Бебжы. Яшчэ іншыя аддаюць ім ледзьве не ўсё вялікае Падляшша, колішнюю берасцейска-драгічынскую зямлю. Хто ж такія яцвягі? Раней іх лічылі адным з балцкіх плямёнаў, якое акапалася на заходняй Беларусі ды Падляшшы. Але сучасныя даследчыкі бачаць у яцвягах такую сабе поліэтнічную карпорацыю кшталту варагаў у ранняй Русі, якая крышавала прыпяцка-бужанска-нёманскі гандлёвы шлях. А складалася гэтая суполка са скандынаваў, балтаў і славянаў. Ёсць нават тэорыя, што назва яцвягі утварылася ад уласнага імя Ятвігр альбо Эдвіг, шчаслівы ў бітве. Але я лепш гэта пакіну філолагам, няхай яны спрачаюцца. А вось на Ваўкавышчыне ў Беларусі яшчэ 50 гадоў таму яцвязю называлі якар. Так ці інакш, час яцвягаў, рачных піратаў з Падляшша мінуў яшчэ ў раннім сярэднявеччы. А сам рэгіён яшчэ пэўны час заставаўся арэнай барацьбы галіцка-валынскіх князёў, мазаўшанаў, Літвы, пакуль за часамі Гедыміна ў 14 стагоддзі ён не ўвайшоў вялікае княства літоўскае. У 1569 годзе паводле Люблінскай уніі паміж Вялікім княствам і каронай польскай Падляшша адышло палякам, зрэшты, як і Украіна. Мяжа прайшла акурат па тэрыторыі сённяшняга горада Беласток. Дарэчы, сама назва Падляшша не азначае пад лесам, але пад ляхамі, то бок каля польскіх тэрыторыяў, каля Польшчы. Нягледзячы на паланізацыю, а пасля русіфікацыю ў часы расійскай імперыі, рэгіён заставаўся поліэтнічным. Надалей гэта было польска-ліцвінска-русінскае памежжа. Ёсць дадзеныя перапісаў мяжы 19 і 20 стагоддзя з адсоткамі, колькі тут было расійцаў, маларусаў, беларусаў, палякаў, яўрэяў, але д'ябал хаваецца ў дробязях, у дэталях. Чыноўнікі часцяком падтасоўвалі дадзеныя і маніпулявалі паняткамі, напрыклад, раўняючы панятак «русін» і «рускі». Ай-яй-яй-яй, ніколі такога не было, і вось ізноў. Беларускае і украінскае насельніцтва тут найперш ідэнтыфікавала сябе па веры. Калі ты праваслаўны, значыцца ты не паляк. Адсюль і вось гэтыя дзіўныя канструкты. Польская вера, руская вера. Сябе саміх мясцовыя часта вызначалі як свае. Мы гаворым, маўляў, па-своему. Калі ж ввогуле казаць пра гаворкі, то на поўдні Падляшша гэта былі акурат украінскія гаворкі. Ходыты, робыты. А вось вышэй, на поўнач, беларускія. Хаця тут яшчэ доўгі час казалі ліцвінскія, а мову называлі ці літоўскай, ці руска-літоўскай.
У ваколіцах Беластока яшчэ ў 20 стагоддзі можна было пачуць іранічную прымаўку: як сыр не закуска, так ліцвін не чалавек. Памежа яно такое, са спецыфічным гумарам. Падзеі 20 стагоддзя, здаецца, нібы шторм, навальніца, завіруха ўварваліся ў зацішнае жыццё Падляшша пад кронамі шматсотгадовых пушчанскіх дубоў. Падчас Першай сусветнай быў распаўсюджаны феномен бежанства. Царскія ўлады палічылі, што перад прыходам немцаў трэба тэрмінова эвакуяваць мясцовае праваслаўнае насельніцтва ў глыб імперыі. Каго угаворамі, каго гвалтам павывозілі ў Паволжа, пад Ярослаўль і гэтак далей. І па выніку, калі немцы адчынілі тут школы на нацыянальных мовах па загадзе генерала Людендорфа, вучыцца ў іх, лічыце, не было каму. А калі ж у Расіі пачалася рэвалюцыйная каламуць, людзі пачалі вяртацца з бежанства, няхай вярнуліся не ўсе і не адразу, і тады, як грыбы, пачалі расці школы, арганізацыі, газеты па-беларуску, па-ўкраінску. З Падляшша, напрыклад, паходзіў Мікола Дзямідаў, афіцэр арміі Балаховіча, які набраў тут батальён, з якім у 1920-м ваяваў ажно пад Рэчыцай. А першы прэм'ер БНР Язэп Варонка таксама быў мясцовы, з Кузніцы, пад Саколкай. Наступныя дзесяцігоддзі, калі па выніках Рыжскага міру Падляшша зноў стала часткай Польшчы, рэгіён меў тыя ж радасці і хваробы, што і іншыя беларускія ды ўкраінскія землі ў складзе Другой Рэчы Паспалітай. Школьная і культурная праца чаргавалася з падполлем і партызанкай. Так, у 1923 годзе ў Беластоку прайшоў гучны працэс 45. Судзілі беларусаў-партызанаў з аддзелу атамана Скамароха, Германа Шыманюка. І сярод фігурантаў былі нават настаўнікі, напрыклад, Вера Маслоўская. Далей быў 1939 год, калі на 2 гады, да 41-га, Беласточчыну далучылі да БССР. Намінальна зрабілі беларускай, каб усталяваць тут сталінскія парадкі. Кіравалі ўсё адно дасланыя з Масквы таварыщі. Тыповая маскоўская палітыка, каб сварыць народы між сабою. Далей была нямецкая навала і ўжо папросту вайна ўсіх з усімі. Пасля, па вайне, была аперацыя «Вісла» з прымусовым высяленнем украінскага насельніцтва да УССР. Спаленыя бандытамі ў лютым 46-го года беларускія вёскі Заляшаны, Зані, Шпакі. Навошта гэта было? Каб беларусы як хутчэй з'язджалі ў БССР. Гэта былі вельмі ліхія часы. У пасляваеннай сацыялістычнай Польшчы можна было пачуць такі жарт. Ці пан беларус? Не, беларус мой брат камуніст. Пасеяная Сталіным варажнеча паміж народамі моцна пусціла тут свае карані. Каб не асацыявацца з бальшавікамі, якіх палякі цалкам справядліва ненавідзелі, мясцовыя часта адмаўляліся ад каранёў, мовы, змянялі прозвішчы. Быў і такі прыкол. Пан Кірылюк, можа, зменіце прозвішча на «Скі»? Добра, буду Скірылюк. Нешматлікія беларускія ды ўкраінскія арганізацыі і газеты тут дазволілі ажно ў 1956 на хвалі адлігі. Добра, канешне, што гэта ўсё ўжо ў мінулым. А сёння ў Беластоку, у вітрынах прыватных крамаў ці фірмаў мы чытаем прозвішчы Варона, Макей, Аверчук, Міхалюк, Леанюк. І гэта не з новапрыехаўшых. Гэта акурат нашчадкі тых русінаў ці ліцвінаў Падляшша, якія часам памятаюць, а часам ведаць не ведаюць пра сваё паходжанне. Беларускае і ўкраінскае культурнае жыццё тут мае зараз падтрымку польскай дзяржавы. І ніводнаму адэкватнаму чалавеку ўжо не прыйдзе ў галаву краіць межы. Міжэтнічныя і рэлігійныя разборкі на Падляшшы – гэта ўжо гісторыя і, канешне, дзякуй Богу. А на вёсцы пад Бельскам ці ў Гайнаўцы можна дагэтуль пачуць сакавітую, смачную падляшскую гаворку і кульнуць мясцовага самагону, які тут называецца дух пушчы. Як заўсёды,
Мы вельмі ўдзячныя за вашыя данаты, падабайкі, каментары. І не забудзьцеся падпісацца на наш канал. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй і будзьма разам з Украінай.